Пасля обеду выйшлі з яркай горача асветленай сталовай на палубу і спыніліся каля парэнчу. Яна заплюшчыла вочы, далонёй вонкі прыклала руку да шчакі, засмяялася простым мілым смехам. Всё было мілае ў гэтай маленькай жанчыне і сказала: «Адкуль вы ўзяліся? 3 гадзіны таму назад я нават не ведала, што вы існуеце. Я нават не ведаю, дзе вы селі. У Самары? Але ўсё роўна. Это у мяне галава круціцца. Ці мы некуды паварочваем?» Наперадзе была цемень і агні. З цемені біў у твар моцны мяккі вецер, а агні несліся некуды ў бок. Параход з вольскім форсам крута выводзіў шырокую дугу, падбегаючы да невялікай прыстані. Паручнік узяў яе руку, паднёс да губ. Рука, маленькая і дужая, пахла загарам. І шчасліва і страшна замерла сэрца пры думцы, як, мабыць, дужая і смуглявая яна ўся пад гэтым лёгкім палаценкавым плаццем пасля цэлага месяца ляжання пад паўднёвым сонцам на гарачым марскім пяску. Яна сказала, што едзе з Анапы. Паручнік прамармытаў: «Злезем». «Куды?» — запыталася яна здзіўлена. «На гэтай прыстані». «Навошта?» Ён прамаўчаў. Яна зноў прыклала тылам руку да гарачай шчакі. «Вар'яцтва. Злезем», — паўтарыў ён тупа. «Вельмі прашу вас». «Ах, ты рабіце, як хочаце», — сказала яна, адварочваючыся. З разгону параход з мяккім стукам ударыўся ў цьмяна асветленую прыстань, і яны ледзь не ўпалі адно на аднаго. Над галовамі праляцеў канец каната, пасля панесла назад, і з шумам закіпела вада. Паручнік кінуўся па рэчы. Праз хвіліну яны прайшлі сонную канторку і моўчкі селі ў запыленую брычку. Адхонны пад'ём угору, сярод рэдкіх скасабочаных ліхтароў, па мяккай ад пылу дарозе здаўся бясконцы, але вось узабраліся, выехалі, загрукацелі па бруку, вось нейкі пляц, урадавыя установы, каланча, цяпло і пахі начнога летняга павятовага горада. Фурман спыніўся каля асветленага пад'езду, за расшыенымі дзвярыма якога крута падымалася старая драўляная лесвіца. Стары няголены лёкай у рыжовай касаваротцы і ў сурдуце незадаволена ўзяў рэчы і пайшоў на сваіх старэчых нагах наперад. Увайшлі ў вялікі, але страшэнна душны, горача напалены за дзень сонцам нумар з белымі апушчанымі фіранкамі на вокнах. І як толькі ўвайшлі і лёкай зачыніў дзверы, паручнік так парывіста кінуўся да яе, і абое так ашалела задыхнуліся ў пацалунку, што шмат гадоў успаміналі пасля гэту хвіліну. Ніколі нічога падобнага не зазнаў за ўсё жыццё ні той, ні другі. У 10 гадзін раніцы, сонечнай, гарачай, шчаслівай, з царкоўным звонам, з базарам на пляцы перад гасцініцай, і зноў усяго таго складанага і пахучага, чым пахне рускі павятовы горад, яна, гэтая маленькая безымянная жанчына, што так і не сказала свайго імя і жартам называла сябе цудоўнай незнаёмкай, паехала. Спалі мала, але раніцу, выйшаўшы з-за шырмы каля ложка, за 5 хвілін памыўшыся і адзеўшыся, яна была свежая, як у 17 гадоў. «Не-не, мілы», — сказала яна в адказ на яго просьбу ехаць далей разам. «Не-не-не, вы павінны застацца да наступнага парахода. Калі паедзем разам, всё будзе сапсавана. Мне будзе вельмі непрыемна. Бажуся вам, што я зусім не тое, што вы маглі пра мяне падумаць. Ніколі нічога нават падобнага на тое, што здарылася, са мною не было. Ды і не будзе больш. На мяне нібы зацьменне найшло. Ці, лепш кажучы,
з намі абаіма здарылася нешта накшталт сонечнага удару. І паручнік неяк лёгка згадзіўся з ёю. З лёгкім і шчаслівым духам ён давёз яе да прыстані, пры ўсіх пацалаваў на палубе і ледзьве ўспеў ускочыць на сходкі, якія ўжо крануліся назад. Гэтак жа лёгка і бесклапотна і вярнуўся ён у гасцініцу, аднак нешта ўжо змянілася. Нумар без яе здаўся ўжо зусім не такі, як быў пры ёй. Это было страшна. Яшчэ пахла яе добрым англійскім адэкалонам, яшчэ стаяў на падносе яе недапіты кубак, а яе ўжо не было. І сэрца ў паручніка раптам сціснулася такой пяшчотай, што паручнік скарэй закурыў і некалькі разоў прайшоўся туды і сюды па пакоі. Ну вось, і канец этой дорожнай прыходзе. Паехала, і цяпер ужо далёка, сядзіць, мабыць, у шкляным белым салоне ці на палубе і глядзіць на вялізную бліскучую пад сонцам рэчку, на ўвесь гэты бязмерны волжскі прастор. І бывай. І ўжо назаўсёды. Навек. Бо дзе ж яны цяпер могуць сустрэцца? Зусім расхадзіліся нервы, сказаў ён. Ён адсунуў ад сябе бацвіннік, папытаўся чорнага кофе і пачаў курыць і напружана думаць, што ж цяпер рабіць яму, як пазбавіцца гэтага раптоўнага нечаканага кахання. Але пазбавіцца, гэта ён адчуваў вельмі добра, было немагчыма. І ён раптам зноў шпарка ўстаў, узяў шапку і стэк, і, запытаўшыся, дзе пошта, таропка пайшоў туды з ужо гатовай у галаве фразай тэлеграмы: «Ад гэтага часу ўсё маё жыццё навек даскону ваша у вашай уладзе». Але дайшоўшы да старога таўсценнага дома, дзе была пошта і тэлеграф, з жахам спыніўся. Ён ведаў горад, дзе яна жыве, ведаў, што ў яе ёсць муж і трохгадовая дачка, але не ведаў ні прозвішча, ні імя яе. Ён некалькі разоў пытаўся ў яе пра гэта учора за абедам і ў гасцініцы, і кожны раз яна смяялася і гаварыла: «А навошта вам трэба ведаць, хто я, як мяне завуць?» Да чаго ж дзіка, недарэчна ўсё будзённае, звычайнае, калі сэрца паранена. Так паранена, ён цяпер разумеў гэта гэтым страшэнным сонечным ударам, вельмі вялікім каханнем, вельмі вялікім шчасцем. Куды ісці? Што рабіць? Вуліца была зусім пустая, все было заліта гарачым, палымяным і радасным, але тут нібы непатрэбным сонцам. І паручнік з апушчанай галавой, жмурачыся ад святла, засерадкова глядзеў сабе пад ногі, хістаючыся, спатыкаючыся, чапляючыся шпорай за шпору, пайшоў назад. Ён вярнуўся ў гасцініцу да таго разбіты стомленасцю, нібы зрабіў велізарны пераход дзе-небудзь у Туркестане, у Сахары. І ён, збіраючы апошнія сілы, увайшоў у свой вялікі і пусты нумар. Нумар быў ужо прыбраны, пазбаўлены апошніх слядоў яе. Ён зняў кіцель і зірнуў на сябе ў люстэрка. Твар яго, звычайны афіцэрскі твар, шэры ад загару, з бялявымі выцвелымі ад сонца вусамі і голубаватай белізной воч, што ад загару здаваліся яшчэ больш белымі, меў цяпер вельмі ўзбуджаны, вар'яцкі выраз. Ён лёг на ложак на спіну, паклаў запыленыя боты на біла. Вокны былі расчынены, фіранкі апушчаны, і лёгкі ветрык ад часу да часу надзімаў іх, дыхаў пакой спёкаю нагрэтых жалезных стрэх і ўсяго гэтага светланоснага і зусім цяпер апусцелага маўклівага волжскага свету.
Ён ляжаў, падклаўшы рукі пад патыліцу, і пільна глядзеў перад сабой. Пасля сціснуў зубы, закрыў векі, адчуваючы, як па шчаках коцяцца з-пад іх слёзы, і нарэшце заснуў. А калі зноў расплюшчыў вочы, за фіранкамі ўжо чырванавата жаўцела вячэрняе сонца, вецер перастаў, і ўчарашні дзень і сённяшняя раніца успомніліся так, нібы яны былі 10 гадоў таму назад. Ён, не спяшаючыся, устаў, не спяшаючыся, памыўся, падняў фіранкі, пазваніў і папрасіў самавар і рахунак, доўга піў чай з лімонам. Пасля загадаў прывесці рамізніка, вынесці рэчы і, сядаючы ў брычку на яе рыжае выцвелае сядзенне, даў лёкаю цэлых 5 рублёў. «А, падобна, ваше благородие, гэта я і прывёз вас уночы», — весела сказаў рамізнік, беручыся за лейцы. Калі спусціліся да прыстані, ўжо сінела над Волгай сіняя летняя ноч, і ўжо многа рознакаляровых агеньчыкаў было рассеяна па рэчцы, і агні віселі на мачтах парахода, што падбягаў да прыстані. «В самы раз прывёз», — сказаў рамізнік, падобрываючыся. Паручнік і яму даў 5 рублёў, узяў білет, прайшоў на прыстань. Гэтак жа, як учора, быў мяккі стук каля яе прычалаў і лёгкае кружэнне галавы ад зыбання пад нагамі, пасля ўзлёт канца, шум вады, што закіпела і пабегла наперад пад коламі парахода, які крышку падаўся назад. І незвычайна прыветліва, добра здалося ад мнагалюдства гэтага парахода, які ўжо заліўся святлом і запахнуў кухняю. Праз хвіліну пабеглі далей, уверх, туды ж, куды панесла і яе сягоння раніцаю. Цёмная летняя зара патухала далёка наперадзе, змрочна, сонна і разнакалёрна адлюстроўваючыся ў рэчцы, якая сям-там яшчэ свяцілася дрыготкай зыбаніцай пад гэтаю зарою, і плылі назад агні, рассеяныя ў цемры наўкруга. Паручнік сядзеў пад павеццю на палубе, адчуваючы сябе пастарэлым на 10 гадоў.